Аляксандр Дюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 10. Мышалоўка ў 17 стагоддзі. Вынаходніцтва мышалоўкі адносіцца не да нашых дзён. Як толькі грамадства вынаходзіла паліцыю, гэтая паліцыя вынаходзіла мышалоўкі. Паколькі, магчыма, нашы чытачы не знаёмыя з выразамі з Іерусалімскай вуліцы, і паколькі прайшло 15 гадоў з таго часу, як мы ўпершыню ўжылі гэтае слова, дазвольце нам растлумачыць, што такое мышалоўка. Калі ў доме, якім бы ён ні быў, арыштоўваюць чалавека, які падазраецца ў здзяйсненні якога-небудзь злачынства, арышт праводзіцца таемна. 4 ці 5 чалавек ладзяць засаду ў першым пакоі. Дзверы адчыняюцца ўсім, хто стукае. Пасля дзверы зачыняюцца, а тых, хто ўвайшоў, арыштоўваюць. Так што праз 2-3 дні ва ўладзе паліцыі аказваюцца амаль усе наведвальнікі дома. І гэта і ёсць мышалоўка. Такім чынам, кватэра спадара Банасье ператварылася ў мышалоўку. І ўсе, хто там з'яўляўся, былі схопленыя і дапытаныя людзьмі кардынала. Варта адзначыць, што паколькі на другі паверх, дзе жыў Д'Артаньян, вёў асобны калідор, тыя, хто прыходзіў да яго, былі ў бяспецы. Акрамя таго, да Д'Артаньяна не заходзіў ніхто, акрамя 3 мушкецёраў. Усе яны странна шукалі, але нічога не выявілі. Атос зайшоў так далёка, што стаў распытваць спадара дэ Трэвіля, што, улічваючы звычайную стрыманасць воднага мушкецёры, вельмі здзівіла яго капітана. Але спадар дэ Трэвіль нічога не ведаў, акрамя таго, што калі ён у апошні раз бачыў кардынала, караля і каралеву, кардынал выглядаў вельмі задуменным, кароль устрывожаным, а счырванелыя вочы каралевы сведчылі пра тое, што яна не спала або плакала. Але гэтая апошняя акалічнасць не была дзіўнай, паколькі каралева дрэнна спала і шмат плакала з часу свайго замужжа. Спадар дэ Трэвіль прасіў Атоса, што б не здарылася, выконваць свой абавязак перад каралём, але асабліва перад каралевай, і прасіў яго перадаць гэтыя пажаданні ўсім таварышам. Што тычыцца Д'Артаньяна, то ён не пакідаў сваіх пакояў. Ён ператварыў свой пакой у абсерваторыю. Са сваіх вокнаў ён бачыў усіх злоўленых наведвальнікаў. Затым, прыбраўшы дошку з падлогі і пакінуўшы толькі просты столь паміж сабой і памяшканнем пад ім, у якім праводзіліся допыты, ён чуў усё, што адбывалася паміж паліцэйскімі і затрыманымі. Допыты, якім папярэднічаў пільны агляд арыштаваных, амаль заўсёды былі аформленыя наступным чынам. Спадарня Банасье даслала вам што-небудзь для свайго мужа ці якой-небудзь іншай асобы? Ці даслаў вам спадар Банасье што-небудзь для сваёй жонкі або для якой-небудзь іншай асобы? Хто-небудзь з іх падзяліўся з вамі чым-небудзь з вусна ў вусна? Калі б яны што-небудзь ведалі, то не дапытвалі б людзей падобным чынам, падумаў Д'Артаньян. Такім чынам, што ж яны хочуць даведацца? Яны хочуць ведаць, ці знаходзіцца герцаг Бакінгем у Парыжы, і ці была ў яго сустрэча з каралевай, ці, хутчэй за ўсё, ці яна адбудзецца. Д'Артаньян ухапіўся за гэтую ідэю, якая, мяркуючы па тым, што ён чуў, была не пазбаўленая верагоднасці. Тым часам мышалоўка працягвала дзейнічаць, як і пільнасць Д'Артаньяна. Увечары наступнага дня пасля арышту беднага Банасье, калі Атос толькі сышоў ад Д'Артаньяна з дакладам гаспадара дэ Трэвіля, ледзь прабіла 9 гадзін, а Планшэ, які яшчэ не паспеў заслаць ложак, прыступіў да сваіх абавязкаў. На вуліцы пачуўся стук у дзверы. Дзверы імгненна адчыніліся і зачыніліся. Хтосьці трапіў у мышалоўку. Д'Артаньян кінуўся да свайго пункту назірання, расцягнуўся на падлозе на ўвесь рост і прыслухаўся. Неўзабаве пачуліся крыкі, а затым і стогны, якія, відаць, нехта спрабаваў заглушыць. Пытанняў не было. «Д'ябал!» – падумаў Д'Артаньян. «Падобна на тое, што гэта жанчына. Яны абшукваюць яе. Яна супраціўляецца. Яны ўжываюць сілу, нягоднікі!» Нягледзячы на ўсю сваю разважлівасць, Д'Артаньян з вялікай цяжкасцю ўтрымаўся ад таго, каб не ўмяшацца ў сцэну, якая адбывалася ўнізе. «Але ж я вам кажу, панове, што я гаспадарня ў гэтым доме. Кажу вам, што я спадарня Банасье, я належу каралеве!» – усклікнула няшчасная жанчына. «Спадарня Банасье!» – прашаптаў Д'Артаньян. «Няўжо мне так пашанцуе, што я знайду тое, што ўсе шукаюць?»
Голас станавіўся ўсё больш і больш неразборлівым. Ад рэзкага руху задрыжала перагародка. Ахвяра супраціўлялася гэтак жа моцна, як жанчына можа супраціўляцца 4 мужчынам. «Прабачце, спадары, прамармытаў голас, які цяпер можна было разабраць толькі па невыразных гуках. «Яны звязваюць яе, яны збіраюцца пацягнуць яе!» — падумаў д'Артаньян, ускокваючы з падлогі. «Мая шпага! Добра, што яна ў мяне пад рукой! Планшэ! Так? Бяжы і знайдзі Атоса, Партоса і Араміса. Хтосьці з іх, напэўна, дома, а можа і ўсе трое. Скажы ім, каб яны ўзялі зброю і беглі сюды. А, я ўспомніў, Атос у спадара да Трэвіля. Але куды вы накіроўваецеся, пане, куды вы накіроўваецеся? Я спушуся праз акно, каб быць там як мага хутчэй!» — крыкнуў д'Артаньян. «А вы адсуньце дошкі, выйдзіце праз дзверы і бяжыце, як я вам сказаў!» «Ой, пане, пане, ты заб'еш сябе!» — закрычаў планшэ. «Не вучы мяне, дурань!» — сказаў д'Артаньян і, ухапіўшыся за аконную раму, асцярожна спусціўся з другога паверха, які, на шчасце, быў не вельмі высокім, не прычыніўшы сябе ніякай шкоды. Затым ён накіраваўся прама да дзвярэй і пастукаў, мармычучы: «Я сам пайду і траплю ў пастку, але гора тым коткам, якія накінуцца на такую мыш!» Не паспеў малады чалавек націснуць на дзвярны малаток, як шум спыніўся, пачуліся набліжаючыеся крокі, дзверы адчыніліся, і д'Артаньян са шпагай у руцэ ўварваўся ў пакой спадара Банасье, дзверы якога, несумненна пад дзеяннем пружыны, зачыніліся за ім. Затым тыя, хто жыў у злашчасным доме Банасье, а таксама бліжэйшыя суседзі, пачулі гучныя крыкі, тупат ног, звон шпаг і ламанне мэблі. Праз імгненне тыя, хто, здзіўлены гэтай мітуснёй, падышоў да сваіх вокнаў, каб даведацца яе прычыну, убачылі, як дзверы адчыніліся, і 4 мужчын, апранутых у чорнае, не выйшлі з яе, а вылецелі, як зграя спалоханых крумкачоў, раскідаўшы па зямлі і кутах абломкі мэблі і пёры з іх крылаў, якімі былі шматкі іх адзення і абрыўкі плашчоў. Д'Артаньян атрымаў перамогу. Трэба прызнаць, без асаблівых высілкаў, паколькі толькі адзін з афіцэраў быў узброены, ды і той абараняўся для супакаення сумлення. Праўда, трое іншых спрабавалі збіць маладога чалавека з ног крэсламі, зэдлічкамі і посудам, але 2-3 драпіны, нанесеныя клінком гасконца, прывялі іх у жах. 10 хвілін было дастаткова, каб разграміць іх, і д'Артаньян застаўся гаспадаром поля бою. Суседзі, якія адкрылі свае вокны са стрыманасцю, уласцівай жыхарам Парыжа ў гэтыя часы пастаянных беспарадкаў, зноў зачынілі іх, як толькі ўбачылі, што 4 мужчын у чорным уцякаюць. Інстынкт падказваў ім, што на час усё скончылася. Акрамя таго, пачынала змяркацца, і ў люксембургскім квартале, як і сёння, людзі рана клаліся спаць. Застаўшыся сам-насам са спадарыняй Банасье, д'Артаньян павярнуўся да яе. Бедная жанчына, у паўні прытомнасці, адкінулася на спінку крэсла, там, дзе яе пакінулі. Д'Артаньян акінуў яе хуткім позіркам. Гэта была чароўная жанчына гадоў 25-26, з цёмнымі валасамі, блакітнымі вачыма і з лёгку кірпатым носікам, выдатнымі зубамі і скурай колеру ружовага мармуру. На гэтым, аднак, заканчваліся прыкметы, па якіх яе можна было б прыняць за шляхетную даму. Рукі ў яе былі белыя, але без вытанчанасці. Ногі не выдавалі шляхетнай жанчыны. На шчасце, д'Артаньян яшчэ не быў знаёмы з падобнымі тонкасцямі. Пакуль д'Артаньян аглядаў спадарню Банасье і, як мы ўжо казалі, знаходзіўся побач з ёй, ён убачыў на зямлі тонкую батыставую хустку, якую ён па звычцы падняў і на кутку якой заўважыў той жа самы шыфр, які ён бачыў на хустцы, за якой яны з Арамісам ледзь не пасварыліся. З таго часу д'Артаньян быў асцярожны ў дачыненні да хустак, і таму вярнуў спадарні Банасье тую, якую ён толькі што падняў. У гэты момант спадарня Банасье прыйшла ў сябе. Яна расплюшчыла вочы, з жахам агледзелася вакол і ўбачыла, што кватэра пустая і што яна засталася сам-насам са сваім вызваліцелем. Яна з усмешкай працягнула да яго рукі. У спадарні Банасье была самая мілая усмешка на свеце. «Ах, пане!» — сказала яна. «Вы выратавалі мяне. Дазвольце мне падзякаваць вам».
Спадарыня, сказаў д'Артаньян, я зрабіў толькі тое, што зрабіў бы на маім месцы кожны шляхціц. Вы не павінны мне дзякаваць. Не, не, я спадзяюся даказаць вам, што ўмею быць удзячны. Але што было трэба ад мяне гэтым людзям, якіх я спачатку прыняла за злодзеяў, і чаму тут няма спадара Банасье? Спадарыня, гэтыя людзі былі небяспечней любых рабаўнікоў, таму што яны агенты кардынала. А што тычыцца вашага мужа, спадара Банасье, то яго тут няма, таму што ўчора ўвечары яго правялі ў Бастылію. Мой муж у Бастыліі? Закрычала спадарыня Банасье. Божа мой, што ён нарабіў? Небарака, ён сама нявіннасць. І нешта падобнае на слабую ўсмешку асвятліла ўсё яшчэ спалоханы твар маладой жанчыны. Што ён зрабіў, спадарыня? Спытаў д'Артаньян. Я лічу, што яго адзінае злачынства ў тым, што ён адначасова меў шчасце і няшчасце быць вашым мужам. Але, пане, тады вы ведаеце? Я ведаю, што вас выкралі, спадарыня. І хто ж? Вы яго ведаеце? Калі вы яго ведаеце, скажыце мне. Мужчына гадоў 40-45 з чорнымі валасамі, смуглявым тварам і шнарам на левым скроне. Гэта ён, але як яго завуць? Ах, як яго завуць? Я гэтага не ведаю. А мой муж ведаў, што мяне выкралі? Ён даведаўся пра гэта з ліста, які напісаў яму сам выкрадальнік. І ён падазрае? Спытала спадарня Банасье з некаторай збянтэжанасцю. У чым прычына гэтай падзеі? Я мяркую, ён патлумачыў гэта палітычнымі прычынамі. З самага пачатку я сумнявалася, а цяпер я цалкам падзяляю яго меркаванне. Значыць, мой дарагі спадар Банасье ні на секунду не западозрыў мяне? Зусім не, спадарыня, ён так ганарыўся вашай разважлівасцю і вашай любоўю. Яшчэ адна ўсмешка, амаль непрыкметная, слізганула па ружовых вуснах прыгожай маладой жанчыны. Але, працягваў д'Артаньян, як вам удалося выратавацца? Я скарысталася момантам, калі яны пакінулі мяне адну, і з дапамогай прасціны я спусцілася з акна. Затым, паколькі я была ўпэўненая, што мой муж будзе дома, я паспяшалася сюды. Аддацца пад яго абарону? Не, я выдатна ведала, што ён не здольны абараніць мяне, але паколькі ён мог бы дапамагчы нам іншымі спосабамі, я хацела паведаміць яму пра гэта. Пра што? Ах, гэта не мой сакрэт, таму я не павінна вам яго раскрываць. Дарэчы, сказаў д'Артаньян. Прабачце, спадарыня, што хоць я і гвардзеец, але ўсё ж я вымушаны заклікаць вас да асцярожнасці. Мне здаецца, месца тут непадыходнае для таго, каб павяраць якія-небудзь таямніцы. Людзі, якіх я прагнаў, вернуцца з падмацаваннем. Калі яны застануць нас тут, мы загінулі. Я, праўда, паслаў паведаміць 3 маіх сяброў, але хто ведае, ці заспелі іх дома. Так, так, вы маеце рацыю, усклікнула спалоханая спадарня Банасье. Давайце ўцякаць, неабходна выратаваць сябе. Пры гэтых словах яна ўзяла д'Артаньяна пад руку і нецярпліва падштурхнула яго наперад. Але куды ж нам бегчы, дзе ратавацца? Давайце спачатку сыдзем з гэтага дома, а потым паглядзім. Маладая жанчына і малады чалавек, не паспрабаваўшы зачыніць за сабой дзверы, хутка спусціліся па вуліцы Фосуае, павярнулі на вуліцу Фосе-Мансёла-Прэнс і не спыняліся, пакуль не дайшлі да плошчы Сен-Сюльпі. Што ж нам цяпер рабіць і куды вы хочаце, каб я вас праводзіў? Спытаў д'Артаньян. Я зусім не ведаю, што адказаць вам, сказала спадарня Банасье. Я мела намер паведаміць спадару Лапорту праз майго мужа, каб спадар Лапорт мог дакладна расказаць нам, што адбывалася ў Луры за апошнія 3 дні, і ці ёсць якая-небудзь небяспека ў тым, што я з'яўлюся там. Але я, сказаў д'Артаньян, магу пайсці і паведаміць спадару Лапорту. Без сумневу, вы маглі б, толькі вось ёсць адна праблема. Спадара Банасье ведаюць у Луры, і яму дазволяць прайсці, у той час як вас там не ведаюць, і вароты перад вамі будуць зачыненыя. Ах, вось як! Усклікнуў д'Артаньян. У якой-небудзь брамкі Лура ёсць брамнік, які вам адданы і які, ведаючы пароль, мог бы... Спадарня Банасье пільна паглядзела на маладога чалавека. А калі я вам дам гэты пароль? Спытала яна. Вы забудзеце яго, як толькі скарыстаецеся ім. Клянуся гонарам, сказаў д'Артаньян з такой шчырасцю, што ніхто не мог бы ў ёй сумнявацца. Добра, я веру вам. Вы, здаецца, слаўны малады чалавек. І ад вашай адданасці, быць можа, залежыць ваша будучыня.
Я не патрабую абяцанняў і сумленна зраблю ўсё, што будзе ў маіх сілах, каб паслужыць каралю і быць прыемным каралеве, сказаў д'Артаньян. Лічыце мяне сябрам. Але куды мне ісці? Ці няма каго-небудзь, з чыйго дома спадар Лапорт мог бы заехаць за вамі? Не, я нікому не магу давяраць. Стойце, сказаў д'Артаньян. Мы каля дома Атоса. Хто гэта Атос? Адзін з маіх сяброў. А калі ён апынецца дома і убачыць мяне? Яго няма дома, і я забяру ключ пасля таго, як правяду вас у яго кватэру. А калі ён вернецца? Ён не вернецца, а калі і вернецца, то яму скажуць, што я прывёў з сабой жанчыну, і гэтая жанчына знаходзіцца ў яго кватэры. Але гэтым, на жаль, скампраметуюць мяне. Якія наступствы? Вас ніхто не ведае. Акрамя таго, мы знаходзімся ў такім становішчы, што можам занядбаць цырымоніямі. Тады пойдзем да гэтага сябра. Дзе ён жыве? Вуліца Феру, у 2 кроках адсюль. Пойдзем. Абодва працягнулі свой шлях. Як і прадбачыў д'Артаньян, Атоса ўнутры не аказалася. Ён узяў ключ, які звычайна выдавалі яму як сябру, падняўся па лесвіцы і ўпусціў спадарню Банасье ў маленькую кватэрку, ужо апісаную намі вышэй. «Вы дома», — сказаў ён. «Заставайцеся тут, зачніце дзверы знутры і нікому не адкрывайце, пакуль не пачуеце 3 грукі, вось такія, як гэтыя». І ён пастукаў 3 разы. 2 разы запар даволі моцна, потым яшчэ 1 раз, ужо слабей. «Добра», — сказала спадарня Банасье. «Цяпер дазвольце мне даць вам інструкцыі». «Я слухаю». «Падыдзіце да брамкі Лура з боку вуліцы Эшэль і спытайцеся Жармена». «Ну а потым?» «Ён спытае вас, чаго вы хочаце, і вы адкажаце 2 словамі «Тур» і «Брусель». Ён адразу ж аддасць сябе ў ваша распараджэнне». «І што мне яму загадаць?» «Пайсці і прывесці спадара Лапорта, камердынера каралевы. А калі ён паведаміць яму, і спадар Лапорт прыйдзе, вы дашлеце яго да мяне». «Гэта добра, але дзе і як я магу бачыць вас зноў?» «Вы хочаце ўбачыць мяне зноў?» «Безумоўна». «Што ж, хай гэта будзе маім клопатам, і будзьце спакойныя». «Я спадзяюся на вашае слова». «Канешне». Д'Артаньян пакланіўся спадарні Банасье, зірнуўшы на яе самым закаханым поглядам, якім толькі можна было ахапіць усю яе маленькую фігурку. І, пакуль схадзіў з лесвіцы, пачуў, як дзверы ззаду яго зачыніліся, і ключ звойчы павярнуўся ў замку. Імгненнем ён дабег да Луура. Падыходзячы да брамкі з вуліцы Эшэль, ён пачуў, як прабіла 10 гадзін. Усе падзеі, што былі апісаныя намі, прамільгнулі за якія-небудзь паўгадзіны. Усё склалася так, як задумала спадарня Банасье. Пачуўшы пароль, Жармэн пакланіўся. Праз некалькі хвілін Лапорт быў ля вартоўні. Д'Артаньян у 2 словах паведаміў яму, дзе знаходзіцца спадарня Банасье. Двойчы паўтарыўшы адрас, Лапорт пераканаўся ў яго дакладнасці і пусціўся бегчы. Але не паспеў ён зрабіць і 10 крокаў, як вярнуўся. «Малады чалавек», — звярнуўся ён да д'Артаньяна. «У мяне ёсць прапанова». «Што?» «У вас могуць быць непрыемнасці праз тое, што адбылося». «Вы так лічыце?» «Так. У вас ёсць сябар, у якога адстае гадзіннік?» «Навошта?» «Ідзіце і наведайце яго, каб ён даў паказанне, што вы былі ў яго а палове на 10. У судзе гэта называецца алібі». Д'Артаньян палічыў савет разважлівым. Ён кінуўся бегчы і неўзабаве быў у спадара дэ Трэвіля. Але замест таго, каб увайсці ў яго пакой разам з астатнімі наведвальнікамі, папрасіў, каб яго правялі ў кабінет спадара дэ Трэвіля. Паколькі д'Артаньян часта бываў у гэтым доме, выканаць яго просьбу не склала працы, і слуга адправіўся паведаміць спадару дэ Трэвілю, што яго малады суайчыннік, жадаючы паведаміць нешта важнае, просіць асабістай аўдыенцыі. Праз 5 хвілін спадар дэ Трэвіль пытаўся д'Артаньяна, чым ён можа быць яму карысны і чым выкліканы яго візіт у гэтую познюю гадзіну. «Прабачце, пане», — сказаў д'Артаньян, які скарыстаўся момантам, калі застаўся адзін, каб перавесці гадзіннік спадара дэ Трэвіля на 3/4 гадзіны таму. «Але я падумаў, што паколькі было яшчэ толькі 25 хвілін 10, яшчэ не позна».
25 хвілін 10-га? — усклікнуў спадар дэ Трэвіль, зірнуўшы на гадзіннік. Гэта немагчыма. Але, — сказаў д'Артаньян, — гадзіннік паказвае менавіта гэта. Гэта праўда, — сказаў спадар дэ Трэвіль. Але што я магу для вас зрабіць? Затым д'Артаньян распавёў спадару дэ Трэвілю доўгую гісторыю пра каралеву. Ён выказаў яму асцярогі, якія меў дачыненне да яе вялікасці. Ён распавёў яму пра тое, што чуў пра планы кардынала ў дачыненні да Бэкінгема. І ўсё гэта з такім спакоем і шчырасцю, што дэ Трэвіль не мог яму не паверыць. Тым больш, што ён і сам, як мы ўжо казалі, улавіў нешта новае ў адносінах паміж кардыналам, каралём і каралевай. Калі прабіла 10 гадзін, д'Артаньян расстаўся з спадаром дэ Трэвілем, які падзякаваў яму за інфармацыю, парэкамендаваў яму заўсёды быць на службе ў караля і каралевы і вярнуўся ў гасцінную. Але ля падножжа лесвіцы д'Артаньян пры ўсіх успомніў, што забыўся свой кій. Таму ён вярнуўся ў кабінет, адным рухам пальца зноў перавёў стрэлкі гадзін, каб на наступны дзень не было прыкметна, што яны былі пераведзеныя няправільна. І, упэўнены ў тым, што ў яго ёсць сведка, які пацвярджае яго алібі, ён збег уніз і неўзабаве апынуўся на вуліцы.